Беларускі змогуць навучацца на лётчыц. Набор на спецыяльнасць пачнецца ў вайсковай акадэміі ўжо сёлета. Пра гэта выданню «Мінск новости» апавёў камандуючы вайскова-паветранымі сіламі і войскамі СПА генерал-майор Андрэй Лук'яновіч. Міністр обороны ўжо ўзгадніў. Даўно не было набору дзяўчат у вайсковую акадэмію на прафесію лётчык. І вось пакуль зацверджана, што 2 пілоты сёлета будзем набіраць на самалёты і верталёты. Паводле Лук'яновіча, спецыяльнасць чакаецца высокі, прагназуюць вялікую колькасць ахвотных. Праўда, чаму ў такім выпадку набор абмежавалі ўсяго 2 асобамі, вайсковец не ўдакладніў. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра пагаршэнне стану здароўя палітзняволенага святара Олега Лойкі. Яму баліць сэрца, а таксама ёсць цяжкасці з рухам праз міжпазванковыя грыжы. 49-гадовага пастара Евангельскай царквы затрымалі летась у красавіку паводле справы гаюна. Яму прызначылі 3,5 гады за нібыта спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці. У 2024-м Лойку арыштоўвалі на 10 сотняў за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Пры гэтым пра пастара неаднаразова пісалі ў пазітыўным ключы дзяржаўныя СМІ. Мужчына шмат гадоў рэабілітаваў асобаў з наркатычнаю залежнасцю, дапамог вярнуцца да нармальнага жыцця сотням беларусаў. Тэракт у цэнтры Львова. Уночы каля аднаго з гандлёвых цэнтраў прагрымела серыя магутных выбухаў, калі патрульная паліцыя прыбыла на выклік пра нібыта незаконнае пранікненне ў краму. Першы выбух прагучаў пасля прыезду першага экіпажу. Другі ж, калі на месца прыбыло падмацаванне. Адназначна, гэта тэракт. Маем 15 чалавек, якім надаецца медычная дапамога. З іх частка ў вельмі цяжкім стане. Адна паліцыянтка загінула. Спачуванні родным і блізкім. Выбуховая хваля выбіла шыбы ў суседніх дамах, аднак асноўны удар прыйшоўся на нежылы будынак, што дазволіла пазбегчы большай колькасці ахвяраў сярод цывільных. На месцы працуюць усе профільныя службы. Праваахоўнікі высвятляюць тып выбуховых прыладаў і шукаюць асобаў, датычных да арганізацыі тэракту. Праз масаваныя ўдары Расіі па тэрыторыі Украіны ў Польшчы падымаліся ў неба знішчальнікі. У стан найвышэйшай гатовасці былі прыведзеныя наземныя сістэмы супрацьпаветранай абароны і радыёлакацыйнай выведкі. Акрамя дзяжурных параў знішчальнікаў у паветра паднялі самалёт далёкага радыёлакацыйнага выяўлення «Авакс». Вайскоўцы падкрэсліваюць, гэтыя захады носяць прэвентыўны характар. Асноўнае заданне – гарантаваць бяспеку ў раёнах, якія мяжуюць з зонамі пагрозы. Варшава заяўляе, што дзеянні польскай і саюзнай авіяцыі выключна абарончыя і скіраваныя на ахову паветраных межаў НАТО. Іран ізноў ахапіла хваля антыўрадавых пратэстаў. Праз 40 дзён пасля жорсткага здушэння студзеньскіх маніфестацыяў студэнты найбуйнейшых універсітэтаў вярнуліся на вуліцы, каб ушанаваць памяць загінулых. На відэа, верыфікаваных міжнароднымі агенцтвамі, відаць сотні пратэстоўцаў. У кампусах ужо зафіксаваныя першыя сутыкненні паміж апазіцыйнымі студэнтамі і прыхільнікамі дзейных уладаў. Акцыі салідарнасці праходзяць і ў іншых рэгіёнах краіны. Сітуацыя абвастраецца на фоне жорсткай рыторыкі з боку ЗША. Вашынгтон пачаў канцэнтрацыю вайсковых сілаў у рэгіёне. Дональд Трамп заявіў, што разглядае магчымасць ужыць сілу, калі перамовы наконт ядравай праграмы не дадуць вынікаў найбліжэйшыя 10 дзён. Сталі вядомыя сёлетнія пераможцы берлінскага кінафестывалю. «Залатога мядзведзя» атрымаў нямецкі рэжысёр турэцкага паходжання Ількер Чатак з драмаю «Жоўтыя лісты». Фільм апавядае пра турэцкую пару тэатралаў у Анкары. Яны сутыкаюцца з рэпрэсіямі праз сваю палітычную пазіцыю. Губляюць працу і аказваюцца ў вялікай галечы. Срэбнага мядзведзя за найлепшую акторскую працу атрымала Зандра Гюлер за ролю ў гістарычнай драме «Роза». Стужка пра жанчыну, якая жыла ў 17 стагоддзі і мусіла выдаваць сябе за мужчыну. Прыз за найлепшую рэжысуру атрымаў брытанец Грант Джы, аўтар фільму пра джазавага музыку. Усім падабаецца Біл Эванс. У Салігорскім раёне ў старых цярушках гарэла малочна-таварная ферма. Спатрэбілася эвакуацыя жывёлінаў. Прыбыўшы на месца здарэння, ратаўнікі зафіксавалі адкрытае гарэнне на плошчы 30 квадратных метраў. Полымя ахапіла цюкі з саломою пад навесам. Гасілі пажар 4 ратаўнічыя брыгады. У выніку ніхто не пацярпеў, а работнікі гаспадаркі эвакуявалі 54 цялятаў. Цяпер высвятляецца прычына інцыдэнту. А ў Мсціславе на вуліцы Кірова гарэў інтэрнат. Пажар адбыўся ў кватэры на першым паверсе будынку. Ратаўнікі дасталі з вакна 2 мужчынаў і перадалі медыкам. Усяго ў будынку эвакуявалі 68 асобаў, у тым ліку 15 дзяцей.
Сапраўдны начны баявік на трасе Менск-Магілёў. Супрацоўнікі ДАІ са стралянінаю спынялі цяжкавік «Івека», які небяспечна віляў па дарозе. Пра падазроную фуру ў міліцыю паведаміў неабыякавы кіроўца. Пагоня пачалася пасля таго, як кіроўца праігнараваў патрабаванне спыніцца і толькі дадаў газу, чым ствараў смяротную пагрозу для іншых аўтаў. Пьяный он пьяный. Кто? Вон на фуре поехал. Давай. У менскім шматпавярховіку на вуліцы Кідышкі прарвала трубу. Гарачая вада цячэ па пад'ездзе, а з люка ідзе пара. Аварыя адбылася тыдзень таму. За гэты час мясцовыя жыхары неаднаразова звярталіся ў 115. Там абяцалі рамонт, але так яго і не зрабілі. Тады мінчукі напісалі скаргу ў ЖКГ Першамайскага раёну, аднак і там усё скончылася на абяцаннях заварыць трубу. Вада ж няспынна цячэ. Знаны бабруйскі ветэрынар Рыгор Бялягаў апавёў пра лекаванне незвычайнай пацыенткі. Пасля аварыі яму перадалі саву. Птушка ўрэзалася ў аўта, дзе атрымала чэрапна-мазгавую траўму. Сегодня у нас на приеме вот такая вот малышка, но совсем не малышка. Это бородатая неясыть. Она врезалась в лобовое стекло. У малышечки, посмотри туда. У малышечки небольшое ЧМТ. Сейчас мы ее полностью осмотрим, проведем оксигенотерапию, и малышка вернется в свою дикую природу. Чыноўнікі маюць намер пабудаваць музейны квартал у Менску. Ён будзе ў цэнтры сталіцы на базе Нацыянальнага мастацкага музею. Пра амбітны план паведамілі ў прэс-службе Менскага гарвыканкаму. У запланаваны квартал увойдуць будынкі пад адрасамі Кірова 25, Карла Маркса 24 і Леніна 20 і 22. Цяпер у апошнім адбываецца рэканструкцыя, пасля якой там адкрыюцца новыя экспазіцыйныя залы і экскурсійныя прасторы. Таксама ў будынку змесцяць лекцыйную залу, студыю выяўленчага мастацтва, прастору для майстар-класаў. Адначасова з гэтым будынак захавае функцыю адміністрацыі. Там застануцца сховішча для фондаў і кабінеты працаўнікоў. Ужо з чэрвеня працы пачнуцца і ў галоўным корпусе. У парку жывёлы ў Барановічах пастанавілі адзначыць масленіцу з размахам і спяклі велічэзны блін, які афіцыйна трапіў у кнігу рэкордаў Беларусі. 3-метровы выраб кухары выпякалі на адкрытым паветры пад наглядам соцень гледачоў. Як усталёўваўся гэты смачны рэкорд, глядзім разам без каментара. Блин диаметром 3 метра. Это самый большой блин, который был приготовлен у нас в стране. На гэтым я з вами развітваюся. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровым эфіры нядзельнай студыі «Белсат». Нагадваю пра магчымасць ставіць падабайкі і пісаць каментары пад гэтым выданнем. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак, калі вы ў Беларусі, дбайце пра ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».